З вами Александр Путила. Починаем «Объектив» и сегодня у выдании. Польша обмяжуецца ад Лукашэнкі сцяной. Часовы бар'ер з калючага дроту мы ўжо паставілі. У дадатак там размешчаныя сродкі электроннага сачэння. Коронавирус. 4-я хваля накрывае Беларусь. Чем меньше пациентов обследуется, тем меньше выявляется. У День матери, мать за кратами. Это лишение материнского тепла. Если мать уходит надолго, то в результате депривации могут быть последствия. Польшча паставіць высокую і трывалую агароджу на мяжы з Беларусю. Яе будаванне сёння ухваліў польскі парламент. Сцяна будзе абсталяваная сістэмаю маніторынгу і сэнсарамі руху. Польскія памежнікі ўсё ж выяўляюць вялікую колькасць нелегальных мігрантаў, якія спрабуюць трапіць у еўразвяз з тэрыторыі Беларусі. Александр Папко працягне. Якой даўжыні і вышыні будзе сцяна на беларускай мяжы, улады Польшчы не паведамляюць. Вядомы толькі яе кошт – 350 мільёнаў еўра. 25 мільёнаў з іх пойдзе на апаратуру сачэння. Паводле Мінабароны Польшчы сцяна будзе падобная на бар'ер вышынёй у 5 метраў, нядаўна пабудаваны на грэцка-турэцкай мяжы. На тое, каб засцерагчы 40 кіламетраў, Афіны выдаткавалі 63 мільёны еўраў. Польска-беларуская мяжа у 10 разоў даўжэйшая. Часовы бар'ер з калючага дроту мы ўжо паставілі. У дадатак там размешчаныя сродкі электроннага сачэння, якімі так ганарыцца Міністэрства ўнутраных справаў і памежнікі. Гэта сістэма камер і патрульных машынаў. Аднак, калі мы ўмацоўваем гэтую сістэму, то мусім рабіць гэта грунтоўна. Я заклікаю палітыкаў даць на сцяну яшчэ больш грошай. Нядаўна пабудаваны Варшавай драцяны плот аказаўся неэфектыўны. Мігранты з Блізкага ўсходу ўсё часцей прарываюцца праз яго вялікімі групамі. Нават салідная сцяна – гэта толькі часовае рашэнне, лічыць палітолог Дар'юш Матэрняк. Лукашенко перастане выкарыстоўваць мігрантаў у якасці жывога тарана, толькі калі еўразвяз зробіць больш жорсткімі санкцыі супраць Менску. 7 кастрычніка ўзмацніць санкцыі заклікаў Еўрапарламент. Наша мяжа на гэтым адцінку будзе абароненая, але ўлады Беларусі могуць пачаць высылаць мігрантаў на іншыя адцінкі, напрыклад, на беларуска-украінскую мяжу. Тады нам давядзецца будаваць чарговую 500-кіламетровую сцяну на мяжы з Украіною. Тое ж самае прыйдзецца рабіць Славакіі, Венгрыі ды Румыніі. Трэба пераадольваць крыніцу праблемы – палітыку Лукашэнкі. Сцяну вышынёю 3 метры і даўжынёй у 500 кіламетраў да верасня наступнага года плануе пабудаваць Літва. Пры гэтым ні Вільня, ні Варшава не намерныя зачыняць дзверы для беларусаў, якія ўсё часцей едуць на захад на працу і вучобу. Праціўнікі Лукашэнкі ўпэўненыя, магчымасць экстранна эвакуявацца тым, хто ўцякае ад уладаў, застанецца. У выпадку, калі чалавек прыняў рашэнне пакінуць краіну, яму трэба зайсці на сайт bysold.org праз VPN, калі ён у Беларусі, бо у нас наш сайт заблакаваны. І адшукаць там старонку, якая называецца «Экстренный релокейт». Там ёсць усе кантакты і ёсць апісанне такой первічнай інструкцыі. Павернага ў справах Беларусі Александра Часноўскага ўжо другі раз за 6 дзён выклікалі ў Міністэрства замежных справаў Польшчы. Прычына – адмова Менску прыняць гуманітарную дапамогу для мігрантаў, заблакаваных на мяжы. Авіялайнеры з Іраку, а затым з Сірыі і Турцыі сталі штодня прылятаць у сталіцу Беларусі з чэрвеня гэтага году. Каб прыехаць у краіну, мігранты часта аддаюць пасярэднікам апошнія грошы – ад 3 до 7 тысяч долараў. У аэрапорце Менска так званых турыстаў сустракаюць, размяшчаюць у дзяржаўных гасцініцах, на мяжу іх прывозяць беларускія вайскоўцы і не даюць з'ехаць назад. У пастцы ўжо загінулі не менш за 6 чалавек. У сераду цела 24-гадовага сірыйца знайшлі памежнікі Польшчы. У той жа дзень у горадні міліцыя заявіла аб затрыманні і дэпартацыі з краіны 24 грамадзянаў Іраку з пратэрмінаванымі візамі. Стала вядома, што ў Менскім аэрапорце перасталі выдаваць візы грамадзянам Сірыі, Егіпту, Афганістану, Пакістану, Йемену, Ірану і Нігерыі. Эксперты мяркуюць, што беларускім уладам ужо няма дзе іх размяшчаць. Александр Папко, Белсад. Улады Беларусі вымушана напружана змагаюцца з 4-й хваляй пандэміі коронавіруса, штрафуюць за адсутнасць масак, заклікаюць вакцынавацца. Сёння, напрыклад, чарговы раз заявілі пра магчымасць увозу новых відаў прышчэпак. Пры гэтым сёння ж з'явілася інфармацыя пра тое, што ПЦР-тэсты цяпер дасяжныя толькі хворым на запаленне лёгкіх. Надзея Бельская.
Навіна, якая выклікае шок. Нібыта ў Менску мазкі на COVID-19 выпісваюць толькі пацыентам з пацверджанай пнеўманіяй, паведамляе тэлеграм-канал «Белыя халаты». Цяпер болей немагчыма зрабіць ПЦР-тэст кантактным па COVID з сімптомамі хваробы. Не паказаныя больш тэсты для пацыентаў з анасміяй або дысгеўзіяй, частымі сімптомамі COVID-інфекцыі. Як прыклад, белыя халаты прыводзяць 20-ю дзіцячую паліклініку Менску. Кіраўніцтва ўсё абвяргае. Здравоохранение работает согласно приказам. И по приказу есть показания для взятия ПЦР-тестов. И работаем мы согласно нормативных документов. Самый настоящий фейк. Это люди, которым нечем заняться. Пускай лучше соблюдают дистанцирование, носят маски и быстренько бегут на прививки. Это мои пожелания как руководителя. Але, як паведамляюць і нашыя чытачы белых халатаў, прычым з розных гарадоў, гэта не фейк. Сябар сям'і захварэў разам з жонкаю. Яна медработнік і першая пайшла ў больніцу. Тэст пазітыўны. Мужу зрабіць тэст не дазволілі. Сказалі, няма падстаў для тэсту. Выгналі са шпіталю. Горад Дзяржынск. Знаёмая з нясвіжу захварэла. Тэмпература, кашаль, зніклі адчуванні паху і смаку. Выклікала хуткую. У рэгістратуры адмовіліся запісаць выклік. У мяне паводле тэсту з аўторка пацверджаны COVID. Сама патэлефанавала ў паліклініку. Сказалі ў сераду прыйсці на тэст мужу і выпісаць бальнічны. Сімптомаў, каб ізалявацца, у яго няма. Але сказалі, што здаровым тэстаў яны не робяць. Толькі ў Менску штодня рэгіструюць да 4000 пазітыўных ПЦР-тэстаў. А Беларусь цяпер нагадвае Італію першую хвалю пандэміі. Тады Італія лідаравала ў смяротнасці ад COVID-19, кажа клінічны фармаколог Ольга Садоўская. Вполне я поверю, что всеми способами пытаются ограничить количество пациентов, сдающих анализы. Явно, потому что реактивов на всех не хватит. Не хапае і месцаў для цяжкіх хворых. У 6-м шпіталі Менску 54 ложкі на 77 пацыентаў, кажа Ольга Садоўская. Жыткавіцкі стацыянар цалкам аддалі пад хворых на COVID. Расход кіслароду павялічыўся ўдвая, піша Новае Палессе. Міністэрства аховы здароўя фіксуе павялічаную колькасць смяротных выпадкаў. На сёння 17. Але сапраўдныя лічбы могуць значна перавышаць афіцыйныя, лічыць палітолог Андрэй Елісеев. Той факт, што гэта абсолютно штучны парог колькасці памерлых, які усталёўваецца, які у папярэдняй хвалі не перавышаў звычайна 10-12 чалавек на дзень. Цяпер ўжо ставіцца 15. Гэта ўжо паказнік таго, што смяротнасць вырасла і, відаць, на траціну, можа, болей. Для таго, каб пачаць дзеяць, беларускі рэжым мусіў перажыць 3 хвалі пандэміі. Цяпер штрафуюць за адсутнасць масак і актыўна заклікаюць прышчапляцца. Еўрапейскія вакцыны патаннелі, кажуць у міністэрстве. Таму, калі іх усё ж такі закупяць, у беларусаў з'явіцца хоць такі выбар. Надзея Бельская, Белсат. Нашумелую постанову Совета министров номер 575 опубликовали. И ніякай информации про криминальную отказность подписчиков так званых экстремистских телеграм-каналов у ёй няма. Нягледзячы на ўчорашнія заявы сумнавядомага Губазіку. Тым не менш, ситуация атрымала працяг. Падрабязней у матэрыяле Владимира Старыковича. Рэжым спрабуе адваяваць інтэрнэт у незалежных медыяў. І робіць гэта на меркаванне экспертаў, таксама ў рэжыме, калі не да законаў. Так, дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Лілія Ананіч у працяг учорашнім пагрозам Губазіку аб крымінальнай адказнасці за падпіску на тэлеграм-каналы заявіла. Падпіска на экстрэмісцкія тэлеканалы – гэта спрыянне экстрэмізму, і яно сёння крымінальна караецца. Вось гэта кожны сабе павінен засячы на носе, што час перастаць займацца абы чым у гэтым жыцці. На думку юрыста Сергея Зікрацкага, пастанова Савету міністраў нічога не змяняе, а тых, хто падпісаны на пэўны канал, нельга прызнаць групай асобаў, якія ажыццяўляюць экстрэмісцкую дзейнасць. Той артыкул, на які спасылаўся Губазік, патрабуе, каб былі нейкія экстрэмісцкія дзеянні, а проста падпіска такімі дзеяннямі быць не можа. Юрыст Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Михаил Кирилюк кажа, што ў гэтай сітуацыі няма сэнсу казаць пра закон. Более правильно думать об ситуации, в которой находится Беларусь, в парадигме войны. Вот представьте, что вы находитесь в горячей точке, в Афганистане. Тебе там люди с оружием прислали письмо. Не думай, что написано в Коране.
Они лучше тебя его толкуют и сами знают. То есть думай о том, что ты сможешь убежать, ты готов сидеть, либо ты готов, как Андрей Зельцер. Вот и все. Нягледзячы на пагрозы, учора ад каналаў незалежных медыяў адпісалася невялікая ў агульным маштабе колькасць карыстальнікаў. Напрыклад, ад YouTube-каналу Белсат News адпісаліся каля 3000 падпісчыкаў пры агульнай аўдыторыі 466 тысячаў чалавек. Ад тэлеграм-каналу Белсату адлучыліся 2500 чалавек, уся аўдыторыя цяпер 71 тысяча. Для параўнання, у афіцыйнага АТН у народзе БТ, за падпіску на які вам не будуць пагражаць турмой, на Ютубе 190 тысячаў падпісчыкаў, у Тэлеграме усяго крыху больш за 9,5 тысячаў. Паводле экспертаў адпісаліся ад незалежных медыяў людзі, якія не ёсць актывам беларускага пратэста, і на агульную сітуацыю гэта не паўплывае. Яны знойдуць спосаб спажываць гэта нейкім іншым чынам. Можа, праз VPN перападпішуцца ўжо, калі будуць упэўненыя, што яны ў бяспецы. Вы бачылі падзенне аўдыторыі незалежных СМІ пасля ўсіх рэйдаў, пасля ўсіх наездаў? Я асабліва не бачу. А тут таксама яго не адбудзе. У сённяшніх беларускіх рэаліях адмыслоўцы раяць па магчымасці прыбраць у наладах бяспекі акаунтаў сапраўдныя звесткі пра сябе, карыстацца VPN-ам і ананімайзерамі. Уладзімір Старыковіч, Белсат. А ніякай палітыкі, проста задача паставіць чалавека на месца. У новым зліве ад байполу гісторыя, як на замову былога міністра сельскай гаспадаркі Зайца, міністр унутраных справаў Кубракоў аддае падначаленым загад пераследаваць няўгоднага чалавека. Наша Ніва даведалася, што канфлікт адбыўся паміж 55гадовым Антонам Каліноўскім, жыхаром вёскі Узрэчча Дзяржынскага району, і Наталіяй Лагуновіч, дачкою былога міністра сельскай гаспадаркі і сённяшняга начальніка Магілёўскага аблвыканкаму Леаніда Зайца. Спрэчка разгарэлася з-за возера ва Узрэччы, вакол якога паставілі плот. Да вады стала не падысці. Каліноўскі пацвердзіў, што яго затрымлівалі на 3 сотняў і настолькі ж забіралі машыну. 7 гадоў калоніі прысудзілі 19гадоваму салдату Александру Караткевічу, які ў красавіку збег з палігону і некалькі дзён хаваўся ад міліцыі. Хлопца абвінавацілі ў пакіданні месца службы, згоне аўтамабіля, крадзяжы агнястрэльнай зброі, знішчэння яе маркіроўкі, а таксама супраціве службовай асобе. Сваю віну Караткевіч прызнаў часткова. Александр уцёк з палігону ў Берасцейскай вобласці на грузавіку, прыхапіўшы з сабою зброю. Аўтамабіль і салдата неўзабаве знайшлі у Вушацкім раёне Віцебскай вобласці. Пра яго месцазнаходжанне паведаміла мясцовая жыхарка. Валентин Стефанович, намеснік старшыні праваабарончага цэнтру «Вясна» і віцэ-прэзідэнт Міжнароднай федэрацыі за правы чалавека, сёння адзначае свой 49-й дзень народзінаў. Валентин Стефанович і яшчэ 6 вясноўцаў цяпер за кратамі. Працягне Ігор Станкевич. Валентин Стефанович за кратамі ўжо 3-й месяц. Сёння яго віншуюць тыя, каму ён дапамагаў, і калегі з беларускіх ды міжнародных праваабарончых арганізацыяў. Я вельмі паважаю вашу мужнасць. Перш за ўсё за тое, што вы не маўчыце, калі гаворка пра абарону правоў чалавека, дэмакратыі і свабодных выбараў. Хоць вы і занадта добра ведаеце наступствы дыктатуры. У ваш дзень нараджэння я хацеў бы сказаць вам, мы побач з вамі. Для гомельскага праваабаронцы Леаніда Судаленкі ды валанцёрак «Вясны» Тацяны Ласіцы і Марыі Тарасенкі пракуроры запатрабавалі ад 2,5 до 3 гадоў калоніі. Іх вінавацяць у арганізацыі і рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, у фінансаванні ды рыхтаванні асобаў для ўдзелу ў такіх дзеяннях. Закрыты працэс праходзіць у судзе Цэнтральнага раёну Гомля. Прокурор запрасіў па максімуму, і гэта азначае, што прыкладна такі вырак і трэба чакаць, але і сам Леанід лічыць, і досвед даводзіць, што ўсё ж такі ёсць шанец, што будзе крыху менш. Агулам у няволі 7 праваабаронцаў «Вясны». Найдаўжэй за ўсіх каардынатарка валанцёраў Марфа Рабкова. У СІЗА яна перахварэла на ковід, а на пахаванні бацькі яе не адпусцілі. Учора ўпершыню за 13 месяцаў ёй дазволілі спатканне з мужам. Марфа ощущает себя, конечно, видно, что она очень устала. Да, много раз повторяла то, что она очень хочет домой. Есть какие-то проблемы со здоровьем, и у нее лимфоузлы увеличенные болят после
после перенесенного коронавируса. Естественно, что условий для диагностики, для проверки здоровья там нету никаких. Арышты і ціск уладаў значна ускладнілі, але не спынілі працы арганізацыі. Вясноўцы па-ранейшаму вядуць маніторынгі судоў, складаюць статыстыку палітвязняў і антырэйтынгі суддзяў, якія ўдзельнічаюць у судовым канвееры. Хаця б мінімальны ўзровень, які можна зрабіць, гэта зафіксаваць гэтае парушэнне. Бо я шчыра веру, што прыйдзе даволі хутка той час у Беларусі, калі дзяржава будзе дапамагаць тым, чые правы былі парушаны, людзі будуць атрымліваць рознага кшталту кампенсацыі за парушаныя правы. Цяпер праваабаронцы вядуць кампанію «Фры вясна» за вызваленне сваіх калегаў. Каб падтрымаць зняволеных, можна даслаць ім лісты. Ігор Станкевич, Белсат. Свята самага галоўнага чалавека ў жыцці Дзень маці адзначаюць сёння ў Беларусі. Ён прымеркаваны да праваслаўнага свята Пакровы Найсвяцейшай Багародзіцы. Ці для ўсіх у Беларусі гэты дзень радасны? Ірына Дарафейчук. У Беларусі дзень маці, але не ўсе дзеці могуць сёння прытуліцца да сваёй матулі. Боже, я сумую па маме, тому що без яе пуста стала. Маці няпаўнагадовых Славаміра і Стаха, палітзняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк адбывае пакаранне ў калоніі. Актывістку затрымалі ва ўласнай кватэры 3 студзеня. Паліну затрымоўвалі ввогуле пры маім малодшым сыне Стаху, якому той момант было 4 гады. Ён вельмі цяжка спрыняў гэтую падзею. Мы з ім былі разам пасля гэтага. Ну і кожную уначы ён па некалькі разоў проста падымаўся сярод ночы, падбегаў да ложка, дзе мы спалі з Палінай у спальні. І проста пытаўся, дзе мама. І на некалькі хвілін некалькі разоў нават плакаў. У гэткай сітуацыі без пяшчоты самага блізкага чалавека апынуліся дзясяткі, калі не сотні беларускіх дзяцей. Гэта небяспечна для псіхікі, кажа псіхолог Алла Марціновіч, бо ў дзіцяці ў такіх умовах можа сфармавацца дэпрывацыя. Это лишение материнского тепла. Если мать уходит надолго, то в результате депривации могут быть последствия. Какие-то задержки, развитие каких-то там двигательных, сенсорных каких-то там ощущений и прочее. Это может быть психологические какие-то проблемы. Могут быть фобии, панические атаки. Пасля таго, як Андрэй Шарэнда мусіў з'ехаць з Беларусі ад крымінальнага пераследу, бацькоў дзецям замянілі бабулі, мамы, Паліны і Андрэя. Перажываць расстанне з любімым чалавекам і гадаваць дзіця дапамагаюць мамы і Вікторыі, жонцы палітвязня Эдуарда Пальчыса. Мне зараз мама дапамагае. І яна прыязджае да мяне з Беларусі таксама, каб быць са мной, дапамагаць па гаспадарцы і дапамагаць з дачкой. Калі я нараджала дачку, то са мной была моя свекроў, маці Эдуарда, таму таксама без дапамогі не засталася. Мы схіляемся перад самаадданай працай шматдзетных маці, якія ствараюць будучыню нацыі. Так напісана ў звароце Лукашэнкі да Дня маці. Пра ролю маці ды дапамогу шматдзетным сем'ям выказаліся ў афіцыйнай прэсе і высокія чыноўнікі. Але прыгожыя словы моцна разыходзяцца са справамі. Жанчын, нязгодных з сітуацыяй у краіне, затрымліваюць, караюць адміністратыўным арыштам і зняволеннем у калоніі, не зважаючы на малалетніх дзяцей. Ціснуць на шматдзетных, гэта просто нават думаць не трэба, просто цісне праз дзяцей і ці пасадзі маму і пакінь дзяцей адных без мамы. Тут вельмі лёгка ўладзе ціснуць на шматдзетных. Каб падтрымаць тых жанчын, чые дзеці застаюцца за кратамі з палітычных матываў, фонд «Краіна для жыцця» зладзіў адмысловую акцыю. Віншуюць іх з Днём маці кветкамі. Прыемныя падарункі атрымалі ўжо больш за 200 маці-палітвязняў. Очень много получаем хороших отзывов со слезами на глазах, потому что это, наверное, очень трогательно. И в такой трудный для них момент, в такой трудный период испытаний для семьи, они получают такую маленькую частичку добра и заботы. И это очень важно. Кожная маці ў гэты дзень хацела б абняць сваё дзіця. І ўсім беларускім матулям, што чакаюць сваіх дзяцей, мы жадаем, каб гэта адбылося як мага хутчэй. Ірына Дарафейчук, Белсат. А якім будзе надвор'е заўтра ў пятніцу 15 кастрычніка, пабачым на нашай мапе.